А ці ведаеце вы, што менавіта замак і касцёл у Геранёнах, у цяперашні час Геранёны, аграгарадок Кіеўскага раёна Гродзенскай вобласці, былі сведкамі кахання польскага караля Жыгімонта II Аўгуста і прыгажуні літвінкі Барбары з роду Радзівілаў. Да нашага часу на месцы Геранёнскага замка захаваліся толькі земляныя валы і невялікія фрагменты каменных сцен. Але ў такім стане велічныя руіны пакідаюць незабыўнае ўражанне, прасякнутае таямніцамі мінулых стагоддзяў. Усім знаёма легенда пра чорную панну Нясвіжа, Барбару Радзівіл, прывід якой блукае ў чорным адзенні па калідорах Нясвіжскага замка. Але, насамрэч, Барбара ніколі не жыла ў Нясвіжскім замку, і гісторыя яе трагічнага кахання разгортвалася ў нашых мясцінах. У 1537 годзе Барбара стала жонкай Станіслава Гаштольда, уладара Геранёнскага замка. Але праз некалькі гадоў Станіслаў Гаштольд памірае. У 1543 годзе у замак прыехаў тады яшчэ сын караля Польшы, кароль Літвы Жыгімонт Аўгуст. Каралевічу прыйшлася даспадобы маладая ўдава. Барбара адказала ўзаемнасцю. Закаханыя тайна павянчаліся. Калі ж іх тайна праз некалькі год была адкрыта, яна ўскалыхнула і Літву, і Польшу. Усе былі супраць, лічылі, што яму патрэбна жонка з каралеўскіх дынастый. Гэта ўмацавала б і краіну, і трон. Аднак каханне перамагло тыя абурэнні. Барбара ў снежні 1550 года была каранавана як каралева польская. А ўсяго праз паўгода яна памерла. Хвароба была невядомай і вельмі цяжкай. Асобныя гісторыкі і пісьменнікі, у прыватнасці польская пісьменніца Галіна Аўдзерская ў рамане «Каралева Бонна» робяць высновы наконт таго, што нежаданую нявестку атруціла каралева-маці Бона Сфорца. Яна мела ў сваіх каранях і прадстаўнікоў роду Медзічы, яды і атручванні ў якіх былі ўзведзены ў ранг мастацтва. Гора караля было бязмерным. Паводле легенды, у роспачы ён адправіўся да алхімікаў з просьбай выклікаць душу каханай. Але Жыгімонт не смог стрымацца і дакрануўся да Барбары, што строга забаранялася. З тых часоў душа дзяўчыны не можа знайсці супакою. Гісторыя Барбары і Жыгімонта скончылася трагічна, але іх каханню гэты ж лёс наканаваў жыць вечна. Рамантычнаму каханню літоўскай прыгажуні і польскага караля прысвечаны шматлікія мастацтвы.